Хвала Христу. Чарговая каротенькая прыпавесць з гэтага 13 раздзела Евангелия ад Матвея, вершы 44-46. Две каротенькія прыпавесці. Валадарства нябеснае падобнае да скарбу, схаванага ў полі, які знайшоў чалавек і ўтаіў. У радасці ад гэтага ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе гэтае поле. Яшчэ валадарства нябеснае падобнае да купца, які шукае прыгожых пярлін. Знайшоўшы адну каштоўную пярліну, ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе яе. Вельмі падобныя па логіцы, па ідэі прыпавесці, трошку з іншым вобразам, у прынцыпе, пра тое самае. Ну і праўда, і цяжка сказаць, чаму такія ж каротенькія прыпавесці Гасподь дае разам. Альбо проста рэдакцыя Матвея, можа, ў розныя часы гэтыя прыпавесці былі сказаныя, а Матвей так іх сабраў. Канешне, розныя вобразы ужываюць і святыя яйцы касцёла. Бачым, Христос ніяк не каментуе гэтыя прыпавесці, не тлумачыць так больш падрабязна. Все адно, як сееце тыя вобразы, людзі думаеце, загружаецеся імі. Все адно, як сапраўды наш пан так хоча зрабіць. Ян Златавусны, задаючы пытанне, чым ёсць гэты скарб, скрытым у полі, ён кажа, што это прапаведванне. Іншыя задаюць пытанне, чаму гэты скарб трэба хаваць. Ёсць такая версія, не надта мне пад ёй хацелася падпісвацца, але чыста па логіцы нешта там ёсць. Што чаму мы гэты скарб хаваем? Таму што гэты скарб як вобраз, ужо іншы вобраз, што это Христос, это Царство Божае. А чаму трэба хаваць ад людскіх вачэй? Для таго, каб мы не заганарыліся. Хавацца ад пахвалы, ад кампліментаў людскіх, таму што д'ябал тады звядзе. Ты пачнеш звяртаць увагу не на сам скарб, а на пахвалу. І твая пыха будзе расці. І ў выніку скарб пачне марнавацца. Это чарговая версія разумення. Нехта вельмі класна, я, канешне, пад гэтымі вобразамі найбольш хіба што падпісваюся асабіста, каментаваў, што скарбам ёсць Христос і валадарства Божае, а поле – гэта святое пісанне. Такое разуменне, канешне, меў святы Іранім, который быў вялікім фанатам святога пісання і ўсё жыццё пасвяціў сваё, каб перакласці на жывую лацінскую мову на той час святое пісанне, для гэтага жыў у Іерусаліме, вывучаў культуру габрэйскую, гісторыю і так далей. І сапраўды это вобраз класны. Прызадумваемся, што Христос ёсць скарбам і Царство Божие, але каб здабыць этот скарб, ты не можаш яго адразу здабыць. Трэба найперш здабыць поле. А поле – гэта кнігі святога пісання. І калі гэтае поле становіцца тваім, бо ёсць іншыя палі, это іншыя вартасці, іншыя рэчы, але калі ты разумееш, што гэтае поле, яго трэба здабыць, і ты ахвяруеш усе свае сродкі, усе свае сілы, час, каб вывучаць і пазнаваць святое пісанне, то ты здабываеш гэты скарб. Такая логіка святога Іраніма, і мне яна найбольш блізкая з усіх каментароў, што я ўбачыў, такіх, больш нават там нейкіх сімвалічных. Падобна гэтай логікі трымаецца Арыген, і ён кажа, што скарб – гэта мудрасць, а поле – гэта альбо Христос, альбо пісанне. І таксама ёсць у гэтым логіка свая, што это мудрасць Божая, гэта ласка Божая, гэта прысутнасць Божая, і мы яе здабываем толькі праз Хрыста, па-другому ніяк, а Христос, само сабой, ён жа ж у святых пісаннях і раскрываецца, і ён прапаведвае, і яго навукі – гэта таксама святое пісанне.
Таму я думаю, што Арыген абсалютна не пярэчыць Іераніму. І нават думка Арыгена, яна такая, ну, у прынцыпе, пра тое самае, але ўсё-такі нейкая такая больш дакладная. Што да, это мудрость Божия, которую мы здобываем про святые Писания, и Христос в этой роли, в этом плане играя роль посредника, як дорога до Отца Небесного. О, вот так вот. Так вот было найбольш хіба што правильно разумець логіку Арыгена, сапраўды. Што гэтае поле, гэта як дорога, да этой мудрости Божай, і гэтай дарогай ёсць Христос і святыя Пісанні. Іншыя каментавалі так, што скарб гэта Бог і царства Божае, а поле гэта ў прынцыпе увогуле што заўгодна, што вядзе цябе да гэтага галоўнага скарбу. І таксама ў гэтым ёсць логіка свая. Напрыклад, полем можа быць святое Пісанне і Біблія, але полем можа быць аскетычнае жыццё, поўнае вырачэнняў і пастоў. Полем можа быць жыццё манаха і адшэльніка, такое на адасабненні. Для многіх у свой час пустыня сталася такім полем, як настаўнікам жыцця духоўнага, дзе людзі, жывучы на пустыні, пазнавалі мудрасць Божую і пазнавалі Хрыста. Полем можа быць касцёл і ўсё, што прапаноўвае касцёл. Гэта значыць і сакраманты, і малітвы, і традыцыі. Ну тут, канешне, я так трошку крытычна на это гляжу, таму што ўсё-такі ў касцёле шмат рэчаў ёсць, і некаторыя там, можа, менш актуальныя, которые былі там некалі актуальныя ў сярэднявеччы, таму думаю, што аж так бы я тут у гэтае поле ўсё не скідваў, і тым не менш, як версія, таксама яна недзе там, можа быць. Карацей кажучы, гэта ўсё тое, што цябе вядзе па факту да Хрыста, да яго мудрасці, да мудрасці Божай. Але павінна весці па факту, не па тэорыі. Што сапраўды ты Хрыста пазнаеш. Да. І тады сапраўды гэты вобраз поля-то можа быць многа чаго, і тут больш нават націск не на самое поле, а на тое, што чалавек прадаў усё, каб купіць гэтае поле, ён ахвяраваўся. Ён нешта страціў. Ён гатовы на нейкія подзвігі. Тут вот націск больш на тое, што ён разумее, што это скарб яму неабходны. Яшчэ звяртаю увагу цікавы вобраз, што гэты чалавек знайшоў, чытаем, утаіў і ў радасці ад гэтага ён ідзе і прадае ўсё, што мае. Для большасці з нас гэта матыў, што каб здабыць скарб, мудрасць Божую, Бога, трэба прадаць усё, што маеш, гэта для нас матыў вялікага вырачэння і вялікага пасвячэння. Ты павінен маліцца, ты павінен пасціцца, табе не трэба тэлевізор глядзець, табе не трэба, і ў выніку ты вось абавязаны, трэба. І па ідэі любога чалавека это стамляе, мучае, пужае. Дык вось цікавая рэч, што з прыпавесці гэта чалавек прадае ўсё, што мае з радасцю. Найперш ідзе радасць. Найперш ён пачынае цаніць гэты скарб. А пасля у выніку, бо для яго это важней, намнога важней, чым усё астатняе. А пасля у выніку ён гатовы на геройскія ўчынкі. А не так, што ты тэарэтычна трэба, так іншыя кажуць, так павінна быць, і ў выніку ты не хочаш, але цябе як бы нешта ўнутранае ці нехта змушае на аскетызм і гераізм. А ты бедны, нешчасны, ідзеш на вялікую ахвяру. Прыпавесць яўна не ў такім ключы разважае. І вось этот матыў радасці, ён даволі цікавы. Даволі цікавы, таму што людзі многія жывуць у жыцці хрысціянскім радыкальна, аскетычна, і там не выглядае, што ў этом толк вялікі ёсць. Скарэй нават нейкае непрыняцце сябе, нейкія традыцыі, крыўды і так далей. Цікава, Аўгустын, калі піша пра сваё, святы Аўгустын, калі піша пра сваё навяртанне,
Ён кажа, што я баяўся Хрыста і хрысціянства, таму што баяўся, што яно забярэ ў мяне ўсе радасці, которымі я жыву. Чым насычаўся я. Я баяўся страціць гэтыя радасці гэтага свету і гэтага жыцця. І Аўгустын кажа, у выніку, калі я пазнаў Хрыста, і Бог мяне напоўніў сваёй радасцю, то я з радасцю страціў і аддаў усё тое, за што раней так моцна трымаўся. Як бы радасць Хрыстовая, кажа Аўгустын, яна замяніла радасць гэтага міра, і мне не шкада было яе пазбыцца. А не так, што я пазбываюся радасці гэтага міра, а ўзамен толькі нейкая філасофія, которая не дае нейкіх плёнаў. Вось этот момант такі даволі цікавы. Наконт яшчэ таго, што гэты скарб, гэты чалавек скрыў усё-такі, я раней заўсёды гэтую прыпавесць разважаў у тым кантэксце, што ідучы за Богам, пазнаючы нейкія правілы жыцця духоўнага, там, прыдбаючы нейкія адносіны з Богам, нешта духоўнае, калі нараджаецца, то трэба быць даволі скрытным, каб не паказваць людзям. Айцы касцёла ўсё-такі не ў гэтым ключы разважаюць, яны разважаюць па-іншаму, але вот этот вот мой такі ранейшы спосаб мышлення, он таксама мае сваю логіку, таму што, напрыклад, некаторыя настаўнікі жыцця духоўнага казалі, не трэба паказваць зярна, каб не скраў д'ябал. Нешта ў гэтым было. Нешта ў гэтым ёсць. І пан Езус у іншай прыпавесці кажа, не кідайце пярліны перад свіннямі, каб яны, патаптаўшы гэтыя пярліны, не развярнуліся і не разарвалі вас. І сапраўды часам так ёсць, што калі мы наіўна расказваем усім пра нейкія важныя Божыя справы, то далёка не ўсе здольныя гэтага чуць. І сапраўды часам пасля пачынаецца нагонка, бо, напрыклад, нехта пачынае смяяцца, здзеквацца, прычым можа гэта рабіць даволі доўга. Можа рабіць это нават пастаянна. Нехта іншы пачынае пужаць цябе, адгаворваць. Зрэшты, заўважце, што калі Хрыстос сказаў апосталам пра сваю смерць і воскрасенне, у нейкай ступені вось паказаў тое, што было скрытае. Апосталы не ўспрынялі гэтага. Пётр пачаў адгаворваць Хрыста, не прыйдзе на цябе это, Господі. Таму, магчыма, і вось логіка ў тым, каб ад людзей скрываць, бо яны не ўспрымуць этой інфармацыі, а будзе горш для вас саміх. У гэтым ёсць свая логіка таксама. Таму я так да канца ад гэтага спосабу мышлення не адварочваўся. Хаця, канешне, хочацца ўжо на сённяшні дзень, мне хочацца больш звяртаць увагу на тое, што вось эту логіку скарэй нават айцоў касцёла, ранняга хрысціянства, што скарб – гэта мудрасць Божая, а поле – гэта святое пісанне, которое вядзе нас да Хрыста. Альбо што-небудзь там яшчэ. Можа, сапраўды адасабненне, можа, сяброўства некага вядзе да Хрыста. Адносіны з веруючымі людзьмі таксама, чаму не? Таксама это можа быць поле, як інструмент, который вядзе да Хрыста. Такія адносіны з веруючымі, которые табе Бога паказваюць. Таксама, да, это может быть такое поле, цяпер прызадумаўся. Зрэшты, падзялюся, это для мяне адкрыццё нейкіх апошніх дзён. Тое, што як бы мы не клалі націск на святое пісанне, але не до конца пісанне нам адкрывае, кім ёсць Гасподзь. Таму што ўсё-такі гэта веды, натхнёныя Духам Святым, да, гэта прысутнасць Духа Святога, але ўсё-такі гэта веды. І вельмі важна таксама прысутнасць іншага чалавека. Я гэта зразумеў па сабе. Што я адкрываю Бога, ці той Бог, которага на сённяшні дзень не пазнаў.
ці той від жыцця духоўнага, которым я жыву на сённяшні дзень, гэта не толькі вынік таго, што я там разабраўся ў Святым Пісанні і нешта ўбачыў, не. Гэта вынік прысутнасці людзей у маім жыцці, канкрэтных людзей, которые паводле Пісання жывуць і вот так вот бачылі яны жыццё. Таму жыццё духоўнае. Таму, ну да, Пісанне яно адкрываецца ў народзе Божым, у касцёле праз канкрэтных людзей. І ты можаш сустрэць людзей, которые жывуць па Пісанні, да, ну, там не будзе ніякай ні радасці, там будуць адны правілы, адны патрабаванні і так далей. І яны пад сваю тэорыю жыцця знойдуць усе аргументы ў Святым Пісанні. Без любві, без нічога, вот просто нейкія страхі. Таму ўсё-таки вот этот момант чалавечнасці, што Бог праяўляецца праз чалавека, праз Пісанне і праз чалавека, ён, канешне, важны. І таму это таксама можа быць чарговае поле, которое як інструмент вядзе нас да пазнання гэтага скарбу Божага, который ёсць мудрасць Божая, благадаць Божая, прысутнасць Яго. Ну і калі ты разумееш, да, што гэтае поле служыць для таго, каб пазнаваць скарб, знайсці яго, мець яго, то трэба быць гатовым на ахвяры, каб здабываць гэтае поле, каб у яго інвеставаць. Якое б поле гэта ні было. Пахвалёны Езус Христос.